3, 2, 1. Дорогие сябры і сяброўкі, добры вечар. Напішыце, калі ласка, каментар, ці чуваць, ці бачна, каб мы дакладна ведалі, што ўсё добра з сувяззю. Так, бачу ўжо першыя каментары. Дзякуй. Пачну з правіл бяспекі. Тое, што варта прагаворваць кожны раз. Мы, на жаль, ці на шчасце, прызнаны в Беларусі экстрэмісцкімі матэрыяламі, таму калі вы глядзіце нас з Беларусі, калі ласка, не стаўце лайкі, не перасылайце публічна нідзе спасылкі на гэты стрым. І калі вы пішаце нейкія каментары, то сачыце, каб вашы аккаунты былі ананімізаваны без вашых сапраўдных імя, прозвішча, а лепш увогуле не пішыце каментары. Але калі вы знаходзіцеся за межамі Беларусі, калі ласка, ваша падтрымка нам дужа важная. Стаўце лайкі, пішыце каментары, пішыце свае пытанні да лекцыі, цягам лекцыі, бо мы в канцы будзем на іх адказваць, будзем чытаць. Калі вы будзеце глядзець гэты стрым в запісы, то таксама, калі ласка, пакідайце каментары, каб гэты стрым магло пабачыць больш людзей. Сённяшняя лекцыя — гэта лекцыя, которая ввядзе в курс нашага курса. Сёння з намі будзе Алексей Ластоўскі. Это кандыдат сацыялагічных навук, музеязнаўца, вандроўнік, які наведаў больш за 500 аб'ектаў сусветнай спадчыны ЮНЕСКО. Дужа цікава, сёння будзе такая больш вводная лекцыя, куды і як зніклі культурныя каштоўнасці з Беларусі. Але хутка ўжо праз тыдзень з панядзелка мы запусцім курс з Алексеем Ластоўскім, дзе будзе больш падрабязна распавядацца, у якіх музеях свету захоўваюцца беларускія скарбы. Будзем размаўляць на курсе і пра Вільню, пра Коўну, пра Варшаву, Кракаў, Швецыю, пра Парыж, пра Нью-Йорк. Таму, калі вы плануеце вандроўкі гэтым летам, альбо калі вам проста цікава пра нашу культурную спадчыну беларускую, то далучайцеся да нашага курса. І сёння наш курс будзе, набыць наш курс можна будзе са зніжкай. Замест кошту в 39 евро сёння до конца эфіру на нашым BME Coffee курс можна будзе набыць за 32 евро. Я дашлю спасылку зараз в чат, і вы можаце далучыцца да нашага курса. Спадзяюся, што гэта лекцыя пераканае вас, што вам гэты курс дужа патрэбны. Вось. І таксама на нашым BuyMe Coffee можна пакінуць донат в памере 5 евро, адправіць нам віртуальную буську. І гэтыя буські мы збіраем як ганарар за лекцыю нашым лектарам, якія вядуць нашы лекцыі, нашых эфірах. Сёння гэта Алексей Ластоўскі. Яшчэ раз скажу, што мы в канцы будзем чытаць каментары, пытанні, таму пакідайце іх цягам гэтага эфіру. Вось. І гатовая перадаваць слова Алексею. Алексей, вітаю. Добрый вечер еще раз всем. Так, меня чутно? Так, чуваць. Супер. Ну, тогда, напевно, можна вже включити одразу і презентацію. Так, включаем. Покольки бачу. Так, зараз включим. Одну секунду. Ну, Так,
Ёсць. Всё. Дзякую. Дзякую. Добра, тады пачнем. Гэта прэзентацыя з'яўляецца падсумаваннем маіх пошукаў, даследаванняў, всякіх студый па музеях, вандровак і так далей на працягу гадоў апошніх 15. Вось, і таму я думаю, што для вас тут будзе шмат такой каштоўнай інфармацыі, якая па сутнасці асабліва нідзе не апублічвалася. Таму што мы жывем, конечно, в такой ситуации, что каштоўнасці з Беларусі зніклі, але я думаю, што большасць з вас адразу адкажа, куды? У Расію. І гэта той адказ, які пастаянна агучваецца на працягу апошніх 100 гадоў, і ён настолькі ужыўся, настолькі пранік у нашу свядомасць, што інакш мы і не разумеем этой праблемы. Але я хочу паказаць і расказаць пра тое, што ўсё куды больш складаней, што шляхоў было куды больш, і насамрэч гэта таксама патэнцыял для адкрыццяў, таму што калі мы не можам штосьці вярнуць на тэрыторыі Беларусі, то прынамсі мы можам гэта вывучаць у вандроўках. І думаю, што для многіх з вас таксама гэта якраз опцыя, паколькі калі мы не можам зараз вярнуцца ў Беларусь, то мы можам знаходзіць Беларусь у свеце. І агульна вядома, што Беларусь гэта тая краіна, якая выглядае вельмі бедна у плане захаваных каштоўнасцей у свеце, прынамсі ў параўнанні з суседзямі. І я думаю, што тут трэба дэталёва патлумачыць эту сітуацыю, чаму яна паўстала, чаму гэта ўсё знікла. І тут, конечно, дзве асноўныя прычыны. Гэта тое, што цэнтры ўлады знаходзіліся па-за межамі тэрыторыі сучаснай Беларусі, і другое гэта тое, што пастаянна адбываліся войны, падаўленне паўстанняў, і гэта, конечно, вяло да чарговых стратаў, калі мова ідзе пра каштоўнасці. І агулам ёсць такая крыху сенсацыйная ацэнка ад былога міністра замежных спраў Петра Краўчынкі пра тое, што Беларусь страціла да 99% нацыянальных культурных скарбаў. Але гэта, конечно, не замінае таму самому Петру Краўчынку гандляваць беларускімі каштоўнасцямі на расійскіх аўкцыёнах, чым ён займаецца апошнім часам. І, напэўна, пачну з такога туза адразу, паколькі, калі мы кажам пра страчаныя каштоўнасці, то адразу усплывае такі сімвал беларускай культуры, напэўна, той скарб, пра вяртанне якога мараць усе беларусы, які стаў такім адлюстраваннем стратаў, якія перажыла наша культура. Гэта, безумоўна, крыж Ефрасіні Полацкай, бо, зноў жа, калі мы кажам пра тое, як паяўляецца культурная каштоўнасці, то тут павінны быць нейкія асяродкі, дзе ёсць магчымасць іх ствараць. То есть мусіць быць замоўца, хто мае, скажем, высокі статус, падрыхтоўку і фінансавыя магчымасці, каб ствараць нейкія надзвычайныя прадметы, якія будуць далей захоўвацца. І калі мы кажам пра сярэднявечча, то, безумоўна, што адным з такіх цэнтраў, дзе гэта магло адбывацца, з'яўляліся хрысціянскія манастыры, кляштары, дзе, уласна, звычайна яны існавалі пад апекай князёў, і гэта давала магчымасць, зноў жа, ствараць рукапісныя кнігі, каштоўныя хрысціянскія рэліквіі. І вось адным з такіх першых хрысціянскіх сімвалаў на тэрыторыі Беларусі стаў вядомы крыж Ефрасіні Полацкай, выраблены майстрам Лазарам Богшам. І зноў мы звяртаемся да таго, што
ён знік, паколькі, як вядома, ён быў адшуканы маім аднафамільцам Вацлавам Ластоўскім і вернуты ў фонды Беларускага дзяржаўнага музея, але ўжо падчас пачатку Вялікай Адчыннай вайны, як бы ён знаходзіўся у сейфе Магілёўскага аблкама партыі і адтуль таямнічым чынам знік. То бок две базавыя версіі, ці ён быў вывезены ў эвакуацыю савецкім бокам і тады згубіўся, ну ці пайшлі нацысты, паспелі яго перахапіць і такім чынам яго таксама некуды вывезлі і сляды гэта страчаныя. Ну і альбо проста трэці варыянт, што это была вайсковая завіруха і магло адбыцца што заўгодна. Вось, і крыж Ефрасіні Полацкай так намазяе як сімвал таго, што вот мы все як бы страцілі і гэта немагчыма вярнуць, хаця адбываліся акцыі кшталту вырабу рэплікі. Вось, і калі я пачынаю з такой першаснай згадкі, то адказу дакладна я вам даць не магу, але скажу пра цікавую дэталь, якая чамусьці не апублічваецца, але якая дае нам наводку на тое, дзе сапраўды можа знаходзіцца крыж Ефрасіні Полацкай. Справа ў тым, што ў гэтым сейфе знаходзіўся не толькі ўласна крыж, але і іншыя рэліквіі, у тым ліку так званае Слуцкае Евангелие. І яно, адпаведна, лічылася страчаным пасля 41-го года. І раптам гэта Евангелие было знайдзена ў нейкай такой цудоўнай сітуацыі, што адна з прыхажанак вярнула экзарху Філарэту гэта Слуцкае Евангелие, ці падаравала яго і з просьбай пра малітву. То бок зараз гэта Евангелие патрапіла у валоданне Беларускай праваслаўнай царквы і там захоўваецца у адным з сабораў. Але зноў жа мы бачым дзіўную сітуацыю, што гэтыя две рэліквіі знаходзіліся разам, і адна з іх раптоўна аб'яўляецца і знаходзіцца ў той час, як іншая не. І пра гэту сувязь маўчаць, ніякіх такіх згадак пра тое, якім чынам Слуцкае Евангелие насамрэч патрапіла ў Беларускую праваслаўную царкву, вы не знойдзеце. Гэта нейкая таямнічая гісторыя знікнення і новага з'яўлення. Вось. І таму мы можам все ж таки з вялікай долей верагоднасцю сказаць, што крыж все ж таки быў вывезены на ўсход і хутчэй за ўсё патрапіў у закрама расійскай праваслаўнай царквы. Это найбольш верагодная версія, якая пакуль што мае большую ступень верыфікацыі, чым іншыя. Але зноў жа мы кажам пра тое, што застаецца загадкай, а далей я ўжо буду расказваць вам пра тое, што мы можам знайсці. Вось, і тады мы вяртаемся да таго, чаму уласна беларускія землі былі з аднаго боку пазбаўленыя каштоўнасцей, а з іншага боку адкуль ўсё ж такі не паяўляліся. Таму што мы можам сказаць пра такую геастратэгічную ролю ў Вільні, сталіцы Великага княства Літоўскае, якое фактычна з 14 стагоддзя і да першай чвэрці 20 стагоддзя з'яўлялася палітычным, культурным цэнтрам для земляў Великага княства Літоўскага і пасля падзелу Рэчы Паспалітай для былых земляў Великага княства Літоўскага. І на Вільню ўсе арыентаваліся, і адпаведна тыя першыя ініцыятывы па збіранню, захоўванню культурных артефактаў. У першую чаргу мы можам згадаць, это Віленскі музей старажытнасцей, які быў заснаваны Евстахам Тышкевічам, графам Злагойска. І
які існуваў, вось мы бачым яго злева у памяшканнях былога Віленскага універсітэта. Вось зноў жа далей гэта атрымала працяг праз стварэнне Віленскага таварыства сяброў навук, у арганізацыі якога брала ўдзел шмат мясцовай арыстакратыі, і ў тым ліку Іван Лускевіч, які якраз варта згадаць, што сёння мы адзначаем 145-годдзе з дня нараджэння гэтага выбітнага беларускага дзеяча, аднаго з бацькаў беларускай незалежнасці, і які вось большую частку свайго жыцця прысвяціў якраз калекцыянаванню розных рэчаў, продажу, выкарыстанню гэтых грошай для падтрымкі нашай нівы. І Іван Лускевіч таксама выходзіў у Віленскае таварыства сяброў навук, падарыў туды у калекцыю некалькі партрэтаў рэлігійных дзеячаў міншчыны, мінскай дыяцэзіі, тому што Вільня ўсё роўна спрымалася тады як цэнтр. Ну і пазней ужо беларускі музей Іваном Лускевічам быў створаны таксама ў Вільні, і ўжо эта ініцыятыва далей падтрымлівалася яго братам Антонам Лускевічам пасля заўчаснай смерці Івана ад сухотаў. Але ўсё прыцягвалася ў Вільню, і гэта, конечно, прывяло да таго, што, умоўна кажучы, віленскія бібліятэкі, віленскія музейныя зборы утрымліваюць проста безліч таго, што важна і каштоўна для беларусаў. Але гэта такая гістарычная тэндэнцыя, і тут мы нічога зрабіць не можам. Так склалася, і па сутнасці гэта яшчэ добра, калі гэта у Вільні, і гэта адлюстроўвае характар тых повязяў, якія існавалі стагоддзямі. Іншая рэч, што паступова апроч цэнтра ўлады Вільні, як такой княжскай улады, пачынаюць фарміравацца магнацкія цэнтры, і па сутнасці ўжо са стагоддзя 17-18 то больш важнымі, напрыклад, у плане захоўвання каштоўнасцей, асабліва пасля разбурэння Вільні маскоўскім войскам у 1655 годзе, то цяжар пераносіцца на манацкія рэзідэнцыі. Тут справа, бачыце, конечно, Нясвіж, якраз адну з такіх найбольш заможных рэзідэнцый, дзе паступова пачынаюць фарміравацца зноў жа свае зборы і каштоўных кніг, і галерэі карцінных твораў. І гэта значыць, што услед за радзівіламі таксама шлі іншыя магнацкія рады, і многія з гэтых рэзідэнцый якраз знаходзіліся на тэрыторыі Беларусі, таму цікава будзе нам на працягу далейшага ходу лекцыі адсачыць, што ж з імі сталася. Умоўна кажучы, калі пачнем мы, напэўна, з радзівілаў, зноў заходзім з казарных тузаў, бо радзівілы фактычна па сваім багацці канкуравалі з каралямі Польшы, вялікімі князямі літоўскімі, і нават тыя рэліквіі, які мы можам назваць каралеўскімі, яны у тым ліку і патрапілі ў Нясвіж. Напрыклад, злева вы бачыце самыя каштоўныя рэліквіі Нясвіжа, але пра якія вы, напэўна, не ведаеце. Гэта тое рэчы, сімвалічныя падарункі, якія атрымаў кароль Ян Сабескі за перамогу над туркамі пад Венай, што стала такой вялікай перамогай хрысціянскага свету над мусульманскім войскам. Натуральна, гэта перамога выклікала такі вялікі ажыятаж, і рымскі папа даслаў Яну Сабескаму ў якасці падарунка вось гэты цырыманіяльны меч, такой капюшон, такі цікавы, повязі. І гэтыя рэчы захоўваліся ў сям'і Сабескіх у такім гарадку Жоўква, непадалёк ад Львова. І так сталася, што па
сямейных сувязях праз шлюб жовтва перайшла ў валоданне радзівілаў, якія скарысталіся гэтым і каштоўнасці сабескіх перавезлі ў Нясвіж. І вядома, са сведчанняў Уліслава Саракомля, які працаваў сакратаром радзівілаў у Нясвіжы, пра тое, што раз на год гэтыя каштоўнасці вымаліся са скарбца і ўрачыста прэзентаваліся публіцы, якая збіралася. І такім чынам мы можам казаць пра першую такую спробу стварэння даступнай публіцы, калекцыі, якая паўстала у Нясвіжы. І от тут мы зноў вяртаемся да нашага любімага пытання, куды это ўсё знікла, бо сапраўды Нясвіжскі скарбец быў разрабаваны расійскім войскам у якасці пакарання за ўдзел ардыната Дамініка Радзівіла у вайне з Расіяй на баку Напалеона, дзе ён на свае грошы стварыў цэлы полк. Вось, і пасля яго гібелі у бітве Нясвіж быў разрабаваны, і многія каштоўнасці былі вывезены ў Расію, і у тым ліку гэтыя рэліквіі перададзеныя рымскім папам каралю Яну Сабескаму. Што цікава, гэты меч, напрыклад, быў пазней скарыстаны для вельмі спецыфічнай працэдуры каранацыі Мікалая I як польскага караля, паколькі ён спадзяваўся так дабіцца лаяльнасці ад Польшы, і вось быў выкарыстаны вобраз Яна Сабескага, які ваяваў з туркамі, а Расійская імперыя таксама ваявала з туркамі. Ну і гэты меч быў выкарыстаны для каранацыі Мікалая I, які быў фактычна адзіным расійскім імператарам, які каранаваўся на польскага караля. Ну, але па выніку пасля рымскай мірнай дамовы гэтыя рэчы былі вывезены ў Польшу, пра што я падрабязней раскажу. То бок зараз іх можна ўбачыць у скарбцы Вавельскага замка ў Кракаве, так, а не ў Расіі. Зноў жа справа вы можаце ўбачыць на слайдзе яшчэ адну цікавую рэліквію. Гэта ордэн Сэрца Ісуса. Фактычна першы ордэн, які быў створаны у шведскім каралеўстве для азначэння такіх нейкіх гераічных учынкаў на карысць шведскай кароны. І гэты ордэн атрымаў князь Багуслаў Радзівіл, які выратаў жыццё шведскаму каралю Карлу X Аўгустаму ў бітве пад Варшавай. Ён быў падчас вот этой вялікай вайны саюзнікам шведаў. І гэта ўзнагарода пазней захоўвалася ў родзе Радзівілаў, як бы ўжо пасля скасання вот этой лініі Багуслава Радзівіла, яго землі і скарбы перайшлі да нясвіжскіх радзівілаў, і зноў былі вывезены ў Расію падчас разрабавання нясвіжскага скарбца. Але што адбываецца? Зноў мы бачым сітуацыю, што такую трошечку дзіўнаватую, пра якую мы не ведаем, але на пачатку 20 стагоддзя расійскі імператар Мікалай II, ён вяртае большую частку каштоўнасцей радзівілаў у Нясвіж, і у тым ліку гэты ордэн, то есть ён захоўваўся ў Нясвіжы прынамсі мы ведаем як бы да Першай сусветнай вайны. І далейшы яго лёс крыху заціраецца, але мы можам здагадвацца, што радзівілы яго вывезлі з Нясвіжа, што ён недзе захоўваўся у іх прыватных уладаннях, і пазней ён быў прададзены Швецыі. Ну, я так разумею, што менавіта праз пасярэдніцтва по зноў жа эміграцыі радзівілам
калі яны страцілі большую частку зямельных валоданняў, то ім трэба было сябе чымсьці падтрымліваць, і якраз перапродаж каштоўнасці выконваў гэту задачу. І такім чынам, дзе мы можам бачыць гэты ордэн зараз? У каралеўскім палацы у Стакгольме, так, дзе ён мае адмысловае значэнне, паколькі это фактычна адзіны асобнік, это першы шведскі ордэн, які захаваўся, паколькі яго там уручылі только пару экземпляраў, і гэта надзвычайная такая рэч для шведскіх калекцый. Тут я ўжо трошечку персанальна паставіў фотаздымак Сергея Харэлскага падчас нашай супольнай вандроўкі, але мы можам задаць пытанне, напрыклад, дзе захоўваецца партрэтная галерэя Радзівілаў? Ну, мы ведаем, што частка яе захавалася ў Нясвіжы і патрапіла, напрыклад, у фонды нацыянальна-мастацкага музея, але большая частка партрэтнай галерэі Радзівілаў зноў жа знаходзіцца не ў Беларусі, не ў Расіі, а знаходзіцца ў Польшы, паколькі частка гэтых партрэтаў памылкова была перададзена Польшы пасля заканчэння Другой сусветнай вайны, калі, умоўна кажучы, амерыканцы разбіралі тое, што было вывезена немцамі, яны палічылі, што партрэты Радзівілаў трэба перадаць палякам, хаця гэта, конечно, была памылка, тому што яны мусілі вяртаць БССР, ці Савецкаму Саюзу, бо яны былі вывезены з тэрыторыі БССР, з фондаў Беларускага дзяржаўнага музея. Тым не менш, палякі гэта спакойна, конечно, сабе забралі, бо лічылі сваім, і гэта партыя партрэтаў Радзівілаў захоўваецца зноў жа ў Вавельскім замку ў Кракаве. А вось гэтыя партрэты, які мы бачым за мужнай постаццю Сергея Харэлскага, так былі вернутыя ў Мінск, але па просьбе польскага боку і пад ціскам Масквы былі перададзены ўжо ў 50-е гады з Беларусі у Польскую Народную Рэспубліку і фактычна знаходзіцца ва ўласнасці Нацыянальнага музея ў Варшаве і зараз экспануецца у палацы Радзівілаў у Нябораве. То есть, зноў жа, вялікая частка партрэтнай галерэі Радзівілаў насамрэч у нас знаходзіцца ў Польшы. Калі мы кажам пра яшчэ адну важную частку гэтых скарбаў, гэта збраёўня, то мы ведаем, што ад той збраёўні практычна нічога ў Нясвіжы не засталося. Гарматы, знакамітыя гарматы, вылітыя ў літвісарні ў Нясвіжы, яны зараз знаходзяцца дзве ў Пецярбургу, дзве ў Варшаве, адна ў Стакгольме. Калі мы кажам пра даспехі, то самы знакаміты даспех са збраёўні Радзівілаў, даспех Мікалая Радзівіла-сіроткі, які быў выраблены нюрнбергскім майстрам Констам Лохнерам. Ён зараз захоўваецца ў Вене, уласна, у валоданні Кёнигсгістарычным музеем. Ну, і там яшчэ пару даспехаў Мікалая Радзівіла-чорнага і Мікалая Радзівіла-рудога, які там жа знаходзяцца. Але тут мы можам задацца пытаннем, а як жа яны патрапілі ў Вену? Досыць проста, таму што Радзівілы былі шчыльна завязаны сувязямі лаяльнасці на Габсбургаў, праз іх яны атрымалі графскі тытул і сталі князямі Священнай Рымскай імперіі. Ну і, уласна, яны прэзентавалі аднаму з сваякоў Габсбургаў, які ствараў такую галерэю славы еўрапейскіх родаў, гэтыя даспехі былі прэзентаваныя. Так, і можна сказаць, што яны такім абсалютна легальным чынам зараз знаходзяцца ў Аўстрыі і экспануюцца ў Вене. Але, калі мы кажам пра далейшыя лёсы збраёўні Радзівілаў, то яны таксама выглядаюць досыць сумнымі, таму што
Ужо ў 920-е гады Альбрехт Радзівіл, як бы ардынат нясвежы на той момант, патаемна распрадаваў даспехі на аўкцыёнах у Лондоне, Парыжы, і таму вось зараз фактычна гэтыя даспехі раскіданыя па ўсім свеце, хаця, напэўна, найбольшая частка калекцыі знаходзіцца ў Нью-Йорку, асабліва у Метрапольтан-музеі. Ну, только адзін з гэтых даспехаў урэшце быў выкуплены і вернуты назад у нясвеж. Гэта можна лічыць такім надзвычайным дасягненнем, але як бы паказвае, наколькі вот это ўсё было расцярушана і панішчана. Яшчэ мы можам сказаць пра цікавы такі феномен. Уласна, як перамяшчаліся гэтыя мастацкія калекцыі, што асабліва з 19 стагоддзя адчуваецца, як розныя магнацкія рады, якіх рэзідэнцыі знаходзіліся на тэрыторыі Беларусі, паступова пачынаюць іх перамяшчаць у іншыя месцы, бо лічылі, што там яны будуць у лепшым стане. Адзін з гэтых накірункаў перамяшчэння была Галіцыя, паколькі яна ўжо знаходзілася ў складзе Аўстра-Венгерскай імперыі, і там было больш магчымасцей для праяўлення польскай палітычнай культуры, і многія магнаты папросту перамяшчаліся туды. Мовна кажучы, сапегі яны замест Ружану ўжо, напрыклад, асноўнай рэзідэнцыі зрабілі Красічын, які мы бачым вось тут на левым здымку. Зараз гэта тэрыторыя Польшы, і туды яны перамясцілі свае калекцыі. Вядомы феномен Эмерыка Гутенчапскага, які стварыў шыкоўнейшую калекцыю. Это была найлепшая нумізматычная калекцыя таго часу польскіх, літоўскіх манетаў, і ён з ёй пераехаў, спачатку ён захоўваў яе пад Мінскам, але пераехаў у Кракаў і перадаў яе створанаму там нацыянальнаму музею. Зноў жа, Кракаў на той момант это была аўстрыйская Галіцыя. Род Агінскіх, які мы ведаем зноў жа па рэзідэнцыі Залесся, дзе такі момант славы, гэта часы Міхаіла Кляфаса Агінскага, таксама паступова перамяшчаецца і перабіраецца ўжо ў Жамойць, дзе, уласна, Ірыней Агінскі, сын Міхаіла Кляфаса, бачым справа, як бы стварае сваю асноўную рэзідэнцыю ў Рэтаве, і паступова ўсе такія асноўныя зборы Агінскіх перамяшчаюцца ў Жамойць. Тое ж самае, дарэчы, адбылося з Тышкевічамі, з той лініі, которая Воложенская. Яшчэ адным шляхам для такого перамяшчэння і фактычнага знікнення каштоўнасцей стала эвакуацыя падчас Першай сусветнай вайны, паколькі перад наступам нямецкай арміі ў 1915 годзе такая была паўсюдная паніка пра тое, што трэба ратаваць свае каштоўнасці, вывозіць іх унутр Расіі. І гэта прывяло да таго, што, напрыклад, хто добраахвотна, хто прымусова, таксама туды вывозілі. І практычна ўсё это было зноў жа страчана, тому што далей ўжо пачалася рэвалюцыя, две рэвалюцыі, грамадзянская вайна, савецка-польская вайна, і ўсё, што там было вывезена, то фактычна можна лічыць незваротна страчаным. Скажу толькі, напрыклад, пра бібліятэку Храптовічаў. Это вядомы факт, што она была вывезена ў Кіеў. Менш вядомы факт пра тое, што калекцыя Тызенгаузаў, партрэтная галерэя, якая знаходзілася ў паставах, была вывезена ў Кіеў. І, дарэчы, там яна зараз захоўваецца ў фондах мастацкага музея.
І яшчэ адным такім цэнтрам, куды вывозілі каштоўнасці, стаў горад Калуга, непадалёк ад Масквы. Умоўна кажучы, туды, напрыклад, вывезлі каштоўнасці роду Нямцевічаў са скокаў. І вось, напрыклад, тут вы бачыце справа партрэт найбольш знакамітага прадстаўніка гэтага рода Юліяна Урсына Нямцевіча, які там і зараз захоўваецца як такая брендированная, як сохраненная ценность. Ну, але насамрэч, то зноў жа ўсё не так проста, паколькі большая частка гэтай калекцыі Нямцевіча была вывезена ў Польшу пасля вайны. Адзінае, што вот гэты партрэт проста яго не здолелі дапікаваць на той момант, і таму ён застаўся ў Калузе. І тут мы бачым яшчэ тэндэнцыю, што падчас савецка-польскай вайны тыя мясцовыя магнаты, якія разумелі, што вось ідуць бальшавікі, што іх нічога добра не чакае, ну, у любым выпадку будзе адбывацца канфіскацыя маёнткаў, канфіскацыя палацаў, што іх будуць забіраць каштоўнасці. То есть яны спрабавалі іх выратаваць, так? То есть іх вот реально этой сітуацыі цікавіла менавіта захаванне сваіх сямейных каштоўнасцей, і яны баяліся, што вот з прыходам бальшавікоў гэта будзе страчаным, і таму спрабавалі іх вывесці. Ну, напрыклад, можна прывесці ініцыятыву Магдалены Радзівіл, вядомай фундатаркі беларускай нацыянальнай справы, якая дапамагла выдаць зборнік вершаў Максіма Богдановича «Вянок», напрыклад. І яна сама паходзіла з роду Завішаў, гэта род шчыльна звязаны з гісторыяй Мінска. І куды это ўсё знікла, як бы яна што змагла, то вывезла ў Коўна, паколькі яна таксама падтрымлівала і літоўскі нацыянальны рух. Яна некалькі гадоў пражыла ў Коўна і сваю сямейную калекцыю перадала мясцоваму гарадскому музею, які зараз гэтыя фонды патрапілі ўжо у склад мастацкага музея імя Чарлёніса. І іх вот гэтыя партрэты Завішаў, слуцкі пояс, які выкарыстоўвала Марыя Магдалена Радзівіл, это ўсё можна зараз убачыць ужо ў Ковенскім музеях, хаця як бы хто б гэта мог чакаць, так? Лагойскія Тышкевічы. Ну, Тышкевічаў было шмат радоў, як бы зараз кажам пра лагойскіх, это нашчадкі Кастанціна Тышкевіча, яшчэ аднаго з заснавальнікаў музея старажытнасці ў Вільні. Зноў жа спрабавалі ратаваць свае каштоўнасці. У Мінску было створана мінскае аддзяленне польскага таварыства аховы помнікаў, і фактычна гэта аддзяленне збіралася вось такой гуртаваннем збораў, і ўжо ў 20-м годзе гэтыя зборы былі вывезены ў Варшаву і былі перададзены нацыянальнаму музею ў Варшаве. То есть, калі мы кажам пра Ваньковічаў, Тышкевічаў і многія іншыя рады змешчаны, то фактычна іх калекцыі якраз патрапілі ў Варшаву менавіта праз гэту лінію. Напрыклад, справа вы бачыце партрэт аднаго з Тышкевічаў, полацкага ваяводы Міхала Тышкевіча. Зусім недавно, вот літаральна пару тыдняў назад, я выпадкова яго сустрэў у экспазіцыі Нацыянальнага музея ў Любліне, але ён туды быў перададзены з Варшавы, дзе вот якраз партрэтная галерэя Тышкевічаў і захоўваецца. І тут, калі мы ўжо пачалі казаць пра дзейнасць гэтага таварыства і пра мінскія калекцыі, то ёсць яшчэ адна такая загадкавая гісторыя. Справа вы бачыце партрэт венецыянкі, які належыць
Альберту Дюреру, ну, это сусветна вядомы твор, паколькі Дюрер агулам пакінуў вельмі мала алейных карцін, як бы гэта адзін з яго нешматлікіх твораў, як бы ў гэтым стылі. І зараз гэты твор знаходзіцца ў Вене у калекцыі Киевский исторический музей гісторыі мастацтваў, як бы таксама там экспануецца у пастаяннай экспазіцыі. Але калі вы адчынілі такую публікацыю, як тыгоднік ілюстраваны за 1918 год, то ўбачылі б, што гэты партрэт выстаўляўся ў Мінску як уласнасць Ваньковічаў. І прасачыўшы правінанс, той, якім чынам апісваюць паходжанне гэтага твора, то мы побачылі, што насамрэч адзін з Ваньковічаў прадаў яго ў Вене музею, і мы таксама пачынаем разумець, чаму это было зроблена, паколькі фактычна ўсе маёнткі Ваньковічаў былі страчанымі падчас вайны. Мяжа рыжская прыйшла зусім як бы незручна для іх валоданняў. Ім трэба было выжываць, як бы адзін з прадстаўнікоў гэтага роду, які быў дыпламатам, як бы карыстаўся недатыкальнасцю, вывез венецыянку Дюрера і прадаў Венскаму музею, што дазволіла Ваньковічам далей неяк існаваць. Ну, але зноў жа мы бачым, як бы, якім чынам гэта ўсё выводзіцца, і тут мы таксама натрапляем на тую логіку, што многія рэчы належалі канкрэтным людзям, канкрэтным сем'ям, як бы, якім таксама трэба было выжываць. І я вам уже сказаў, што многія рэчы з Расіі былі вернуты ў Польшу, і насамрэч это было сістэмнай з'явай, паколькі пры заключэнні рыжскай мірнай дамовы у 1921 годзе, якая закончыла вайну, адным з пагадненняў было тое, што савецкі бок перадае Польшы усе культурныя каштоўнасці, якія звязаны з Польшай, а адпаведна польскі бок перадае тое, што звязана з Расіяй. Ну, ясна, што фактычна это шло ў адным накірунку, што з савецкай Расіі, ну і Беларусі, у тым ліку, каштоўнасці вывозіліся, ўсё, што звязана з, умоўна кажучы, гісторыяй Польшы, яно вывозілася у Польшу. Ну і мы разумеем, што насамрэч мы досыць вялікую частку гэтага культурнага потоку атрасамілі як тое, што звязана і з гісторыяй нашай, так, як бы з гісторыяй Вялікага княства Літоўскага, як мінімум. Прынамсі, калі мы кажам пра калекцыі манарскіх радоў, якія жылі, працавалі на тэрыторыі Беларусі, то бок, да, яны былі вывезеныя па гэтаму працэсу рэвіндыкацыі. Ну, я вот толькі згадаю такіх нейкіх сімвалічных, як бы, артефактаў. Ужо раней, напрыклад, я згадваў пра каштоўнасці караля Яна Сабескага, які належалі Радзівілам. Яны былі перададзеныя ў Вавель. Тут мы бачым помнік. Хто жыве ў Варшаве, напэўна, яго добра ведаюць. Помнік Юзефу Панятоўскаму, які стаіць перад прэзідэнцкім палацам у Варшаве, даўнейшым палацам Радзівілаў. Але як бы гэты помнік быў вывезены у Гомель намеснікам каралевства польскага Івана Паскевічам, якому належаў у той час Гомель. Ён у якасці такого пакарання за паўстанне 30-го года гэты помнік вывез і паставіў ля уласнага палаца ў Гомелі. Ну, але як бы гэты помнік быў вернуты ў Варшаву паводле рэвіндыкацыі, знішчаны нацыстамі падчас акупацыі Варшавы, ну і адноўлены ўжо дзякуючы дапамозе Даніі.
Яшчэ такім цікавым артефактам стаў прах апошняга караля Рэчы Паспалітай Станіслава Аўгуста Панятоўскага, які памёр у Петербургу, і ўрэшце пасля доўгіх спрэчак самой Польшы, што з ім рабіць, ён быў вернуты у тагачасную польскую дзяржаву і пахаваны у крыпце касцёла у Воўчыне. Ну, зараз гэта як бы з беларускага боку беларуска-польскай мяжы. Пазней гэты прах таксама ўжо ў 90-е гады быў перавезены ў Польшу. Это яшчэ адна такая дэтэктыўная гісторыя. Але з гэтага працэсу рэвіндыкацыі былі нейкія такія дзіўныя парадаксальныя сітуацыі, што нешта патрапіла і на тэрыторыю сучаснай Беларусі, бо, напрыклад, адным з актыўных удзельнікаў гэтага працэсу, які складаў там спісы, быў Юзеф Яткоўскі, на той момант ўжо ў 20-е гады дырэктар Гарадзенскага музею, і ён здолеў астаяць некаторыя рэчы, якія знаходзіліся ў Новым замку, належалі якраз Станіславу Аўгусту Панятоўскаму, і яны былі перададзены ў Гарадзенскі музей і, уласна, перажылі, як не дзіўна, і Другую светную вайну, і дагэтуль там захоўваюцца. Вот, напрыклад, мы тут можам бачыць такі бюро-столік, па якім, па легендзе, Панятоўскі падпісаў акт аб адрачэнні ад трону, што фактычна стала канцом Рэчы Паспалітай. Ну, але, правда, мушу сказаць, што столікі былі два, і адзін быў перададзены ў Вільню, і там таксама сцвярджаюць, што менавіта на гэтым століку быў падпісаны гэты акт. Ну, каму верыць, віленцам ці гарадзенцам, гэта ўжо вы вырашайце самі. Калі мы кажам пра 20-е стагоддзе і пра тое, чаму культурныя каштоўнасці знаходзяцца па-за межамі Беларусі, то трэба сказаць і пра іншы бок, такі пра добраахвотны, пра тое, што многія мастакі, маладыя мастакі, яны не бачылі для сябе будучыні тут, бо гісторыя была вельмі складанай, зноў жа рэвалюцыі, войны, знішчэнні, голад, і яны шукалі сабе лепшай долі, але шукалі дзе? У Парыжы, які быў культурнай сталіцай свету, і таму там расквітнелі феномены Марка Шагала, Хаіма Суціна і многіх іншых мастакоў, якіх мы часам атасамляем з так званай парыжскай школы. І паколькі яны большую частку працавалі у Парыжы, то, адпаведна, іх творы разышліся па заходнееўрапейскіх калекцыях, асабліва іх шмат у Парыжы, дзе фактычна ў музеях найлепшая такая выбарка з таго, што было створана мастакамі паходжання з Беларусі. І тут я хацеў бы яшчэ сказаць пару слоў пра такі складаны феномен, гэта лёс Віленска-беларускага музея, таму што, як я ўжо згадваў на пачатку, Іваном Лускевічам, якому сёння спаўняецца 145 гадоў, быў створаны гэты музей, паколькі зноў жа тады Вільня ўспрымалася і як культурны цэнтр беларускага руху, і гэты музей быў такім досыць значным феноменам для Вільні міжваеннага часу. Ёсць апісанне яго зробленыя і Антонам Лускевічам, і Свярынам Віслухам. Мы ведаем, што туды заходзіў Мельхіор Ваньковіч, купляў, напрыклад, ляску, вырабленую Язэпам Драздовічам. І гэта, напэўна, было адным з такіх багацейшых музеяў, які захоўваў не толькі беларускай каштоўнасці, але многія каштоўнасці звязаны з гісторыяй Вялікага княства Літоўскага. І калі Вільня перайшла пад уладу Літвы, то паўстала пытанне, што рабіць з гэтым музеем. Некаторы час ён існаваў як літоўская інстытуцыя дзяржаўная,
І ўрэшце ўжо пасля вайны накіравалася дэлегацыя на чале з Янкам Купалам у Вільню, каб чакайце, это яшчэ да другой светнай вайны у 40-м годзе, ну, дакладней, чакайце, пачатку 41-го года была дэлегацыя з Янкам Купалам, якая ездзіла ў Вільню дамаўляцца пра лёс музея. Але ўжо пасля другой сусветнай вайны як бы зноў пачаліся чарговыя перамовы беларусаў і літоўцаў, што рабіць з гэтым музеем. Ну і было такое прынята дамоклава рашэнне, што фонды музея былі падзелены на две часткі. Тыя часткі, якія, умоўна кажучы, мы можам палічыць больш прыдатнымі да літоўскай культуры, засталіся ў Вільні, а тое, што было беларускім, было перададзена ў БССР. Ну, это фактычна было знішчэнне этого музея. У Вільні яго фонды былі падзелены паміж рознымі музеямі і бібліятэкамі, і вот фактычна гэта такая зараз вялікая праса для гісторыкаў, для даследчыкаў, аднавіць, што там было і дзе это зараз захоўваецца. Тое, што было перададзена ў Мінск, яно проста ляжала ў скрынках там 20-годдзі, і толькі потым было распакавана і ўрэшце уведзена ў музейны фонды, але зноў жа гэта такая вельмі складаная і такая досыць сумная гісторыя насамрэч, але там бачым, што і зараз, напрыклад, мы можам бачыць нейкія такія цікавыя артэфакты, сляды гэтага музея, напрыклад. Калі ў Мінску вы зайдзеце ў музей Вяньковіча, то там, напрыклад, можете ўбачыць адну з версій знакамітай карціны Кнута Русецкага «Дзяўчына з вярбою». Адна з гэтых версій гэтага ж твора захоўваецца, напрыклад, экспануецца у Віленскай карціннай галерэі. Калі вы зайдзеце ў Вільні ў музеі Віленскага бастыёна, што на вуліцы Бокшта, то там, напрыклад, вы можете бачыць меч ката, віленскага ката, які цікаў злачынцам галовы, і гэта таксама меч паходжаннем з Віленскага беларускага музея. Вось недавно, калі рабілі выставу пра Езафата Канцевіча, славутага уніяцкага пакутніка, полацкага біскупа, які быў забіты ў Віцебску, то фактычна большая частка гэтай выставы, яна якраз базавалася на зборах уніяцкага мастацтва, створаных яшчэ Іванам Мускевічам. Ось. І тут мы прыступаем уже до такой фінальнай стадыі, якія ёсць магчымасці штосьці вярнуць, да? Тому што, умоўна кажучы, у Беларусі Адамам Мальдзесам яшчэ ў пачатку 90-х гадоў была створана такая камісія па вяртанні. Зараз перыядычна рознымі чыноўнікамі агучваецца, што Беларусь шчыльна займаецца гэтым пытаннем, вось складаюцца спісы і гэтак далей, але паўстае досыць такое лагічнае пытанне, а якія для гэтага ёсць рэальныя магчымасці. Пачнем з таго, што рэальна гэта добраахвотнае вяртанне, калі ёсць нейкія пазітыўныя стасункі. Але мы бачым, што гэта не вельмі часта насамрэч выкарыстоўваецца. Нейкі такі дзіўны феномен слуцкай Евангелія, не ведаеце, мы можам яго сюды запісаць. Мы ведаем сітуацыю, што вось нашчадкі нямецкіх салдатаў, напрыклад, вярнулі ў Беларусь две кнігі з бібліятэкі Хартовічаў з таго, што не паспелі вывезці ў Кіеў. Але той же самы Кіеў, хоць пра гэта шлі размовы пачатку 90-х гадоў, адмовіўся вярнуць бібліятэку Хартовічаў. Ясна, што ў актуальнай сітуацыі гэта агулам ужо немагчыма. Прынамсі, у бліжэйшай перспектыве. Мы бачым сітуацыю, што Расія, якая, здаецца, бліжэйшы саюзнік Рэспублікі Беларусь, з якімі заключана мноства пагадненняў, створана саюзная дзяржава і далей, яна не спяшаецца вяртаць культурныя каштоўнасці, тому што ў Расіі пануе прынцып «мы нікому нічога не вяртаем».
да, паколькі стварэнне нейкіх прэцэдэнтаў, яно можа быць небяспечным і вось можа пацягнуць такую сапную рэакцыю. То бок зараз мы бачым, напрыклад, сітуацыю, калі расійскія музейшчыкі часта прыязджаюць у Беларусь, прывозяць розныя досыць цікавыя часам выставы, але мовы ніякай пра перадачу гэтай каштоўнасці не вядзецца. Ёсць больш складаныя кейсы, напрыклад, выпадак з тымі рэчамі, якія былі вывезеныя падчас Другой сусветнай вайны. Таму што, па ідэі, гэта ўжо патрапляе пад судовую практыку, як зараз агульна прынятае пра тое, што вывезена нацыстамі, тое, што было імі скрадзена, яно павінна вяртацца сапраўдным гаспадарам. Ну і але бачым сітуацыю, што, напрыклад, Польшча яна пакінула сабе частку партрэтнай галерэі Радзівілла, якая павінна быць перададзена БССР, і што, то есть. Па ідэі, тут можна было б судзіцца, але мы разумеем, што это быў бы вельмі складаны і вельмі фінансава затратны працэс, і зразумела, што беларуская дзяржава ў гэтым не зацікаўленая. Некаторыя з гэтых рэчаў, напрыклад, памылкова патрапілі ў Расію, мовна кажучы, адзін з партрэтаў Дамініка Радзівілла, які зараз знаходзіцца ў фондах Новагародскага музея. Але зноў жа, па ідэі, яго можна было б асудзіць, Расія яго могла добраахвотна вярнуць, але нічога не адбываецца. Яшчэ больш складаны выпадак — гэта яўрэйская калекцыя Беларускага дзяржаўнага музея, таксама вывезеная нацыстамі з Мінска падчас акупацыі. І ўжо калі ў Германіі амерыканцы разбіралі, каму вяртаць, яўрэйская калекцыя па выніку перадалі Ізраілю. І зараз яна знаходзіцца у фондах Нацыянальнага музея Ізраіля, і ясна, што яна перададзеная туды памылкова, па ідэі, гэта мусіла быць вернута Беларусі, але як тут дамовіцца? Ясна, што зноў жа судовы працэс для беларускага боку абсалютна нецікавы, навошта порціць стасункі, і навошта траціць на гэта рэсурсы, знайсці нейкае кампраміснае рашэнне таксама не атрымліваецца. Ну і ўсё это па-ранейшаму захоўваецца ў Ізраілі. Зноў жа ёсць складаны кейс і практычна нікім не даследаваны. Гэта лёс Віцебскага музея, які быў створаны Казімірам Малевічам, дзе было вельмі шмат прац мадэрністаў, якія зараз выяўляюць вялікую каштоўнасць. Гэты музей быў разрабаваны падчас вайны, і вось, канешне, гэта было рэальным крокам, дзе можна было адшукаць гэтыя творы і дабівацца іх вяртання, але зноў жа мусіць у гэтым быць непасрэдная вялікая зацікаўленасць. Але што рэальна можна было б вяртаць, гэта тое, што было вывезена нацыстамі з тэрыторыі БССР, і гэта рэальна юрыдычна з'яўляецца уласнасцю беларускай дзяржавы. Бо тое, што, напрыклад, да гэтага часу было вывезена, юрыдычна практычна няма шансаў вярнуць. Ёсць іншыя крокі альтэрнатыўныя, гэта электронная каталагізацыя, то есть можна, па ідэі, ствараць каталогі электроннай бібліятэкі, напрыклад. На мою думку, это было прадуктыўным, калі мы кажам, напрыклад, пра кляштарныя бібліятэкі, якія ў 19 стагоддзі былі вывезеныя. Шчыра кажучы, я не думаю, што камусьці тут, у Беларусі, асабліва патрэбныя рэальна фізічныя асобнікі шматлікіх гістарычных трактатаў і т.д. і т.п. Але вось, умоўна кажучы, калі б былі створаны такія электронныя бібліятэкі, агульнадаступныя,
даследаваныя, то это было б такім добрым крокам. Ну і часам мы можам казаць пра вяртанне, умоўна кажучы, вяртанне праз выкуп гэтых рэчаў. Вось асабліва шчыруе ініцыятыва Мальдзіс, якія вельмі добра працуюць у плане такого маркетынгу ўласнага. Я там таксама трошку нешта дапамагаў, напрыклад, навёў на кнігу Семёна Полацкага, якую яны набылі. Ну, але па большай частцы гэта цяжка назваць сапраўдным вяртаннем, паколькі набываюцца тыя рэчы, якія проста прадаюцца па аўкцыёнах, і, умоўна кажучы, там іх аўтары нейкім чынам звязаны з Беларусю. То есть мова не ідзе пра сапраўднае вяртанне тых артефактаў, якія у рэчаіснасці знаходзіліся у беларускіх калекцыях. Ну і апошняя магчымасць, якая ёсць для нас з вамі, гэта вандраваць і бачыць на ўласныя вочы, што было звязана з беларускай культурай, з людзьмі з Беларусі. І, уласна, гэтаму я прысвяціў цыкл лекцый, які пачнецца фактычна праз тыдзень. В дадзеным выпадку я тут агучваю план тых лекцый. Это будзе 6 лекцый з вандроўкамі ў Вільню і Коўна, Варшаву і Кракаў, Швецыю, Францыю, і ўрэшце мы завершым Нью-Йоркам, дзе я правёў паўгады на стыпендыі Фулбрайт. Ось, і таму, калі вам цікава даведацца, дзе што знаходзіцца, як туды патрапіла, і што варта наведаць, што варта пабачыць, то я думаю, што можна будзе скарыстацца вось гэтым курсам для ўласнай самаадукацыі і для такой пабудовы інтэлектуальных мапаў для сваіх вандровак. Ну, на гэтым Дзякуй. я завяршаю лекцыю, але калі ёсць нейкія пытанні, то можна некаторы час прысвяціць гэтым пытанням. Есть пытанні. Еще раз хочу нагадать перед тым, як буду задаваць пытанне, што до конца лекцыі у нас зніжка на курс Алексея, і замест 39 евро ён каштуе 32. Калі скончыцца гэты эфір, кошт зноў будзе 39, таму хто хоча далучыцца, ёсць яшчэ трошкі часу, каб далучыцца. Таксама хочу падзякаваць за донат, што калі у вас ёсць магчымасць падзякаваць Алексею за гэтую лекцыю, можна даслаць нам віртуальную буську на нашым Buy Me Coffee. А цяпер у нас пытаннічкі. Было пытанне ў чаце. Падкажыце, калі ласка, ці будзе асвечана, дзе апынулася большая колькасць тэкстыльных каштоўнасцяў, менавіта слуцкіх паясоў і старажытных рушнікоў? Са старажытнымі рушнікамі складана, паколькі это пераважна ўсё-такі этнаграфічныя зборы. И это в основном все-таки, вот это мы можем сказать, что там были у коллекции в Віленска-Беларускам музеі, потым яны большай часу все-таки былі вернуты ў Беларусь. Пра слуцкія паясы больш складаная сітуацыя. Зноў жа мы ведаем, што на тэрыторыі Беларусі, дзе ўласна знаходзілася слуцкая мануфактура, іх выраблялі, і засталося, практычна не засталося. Бо яны былі каштоўнымі і вывозіліся в асноўным як такі вельмі мабільны і каштоўны артефакт, які было лёгка прадаць, так? Таму што, мовна кажучы, калі это сямейны партрэт, там твоего там некая продка там у 5-6 пакаленні, ну каму ты его прадасі, так? А слуцкі пояс это рэч, якая універсальная, якая выглядае каштоўнай, і таму гэтыя паясы разляцеліся па ўсім свеце. Значныя калекцыі зноў жа у Варшаве. Можна бачыць у Нацыянальным музеі ў Варшаве ў пастаяннай экспазіцыі некалькі слуцкіх паясоў. Там агулам ёсць такі блок магнацкіх калекцый, і рэкамендую туды зайсці, там многія рэчы
з Нясвіжа, габелены радзівілаў з Нясвіжа, слонімскія вырабы, там, яны знаходзяцца можна іх убачыць у Варшаве. Многія таксама знаходзяцца у Расіі, безумоўна, Москва, Петербург, Смаленск, дзе, дарэчы, добрая калекцыя слуцкіх паясоў. З такіх экзатычных месцаў, дзе страках слуцкія паясы, магу назваць, як не дзіўна, калекцыю Давіда ў Копенгагене. Хто б мог падумаць, паколькі гэта агулам музей ісламскага мастацтва. А там 2 слуцкіх паясы, якія знаходзяцца ў пастаяннай экспазіцыі. Чаму? Таму што насамрэч паходжанне слуцкіх паясоў, бо яны паходзілі з такой традыцыі ткацтва армянскіх майстроў у Канстантынополі, якая была потым перавезена у Рэч Паспалітую. І власна яны слуцкія паясы карысталіся такой папулярнасцю, бо паказвалі на сармацкае ўсходняе паходжанне мясцовай шляхты. Так? І насамрэч эти слуцкія паясы, конечно, такой у персидской культурной традиции зашитые. То есть можна іх убачыць у Копенгагене. І таксама яшчэ адным вельмі экзатычным месцам для мяне стала Арменія, паколькі гэтыя слуцкія паясы ўжо выкарыстоўвалі ў якасці цырыманіяльныя вопраткі армянскія мітрапаліты. І вось, напрыклад, ёсць такі святы горад Эчмуэдзін, дзе знаходзіцца такая галоўная рэзідэнцыя каталікосаў армянскай царквы, і там таксама можна сустрэць слуцкія паясы. Я думаю, што у значнай ступені гэта было выклікана тым, што маджарскі род, які фактычна ствараў гэтыя паясы для радзівілаў у Слуцку, яны таксама былі армянскага паходжання. Магчыма, гэта паспрыяла такому дзіўнаму гандлёваму шляху, калі слуцкія паясы патрапілі аж на Арменію. Дзякуй. Дарэчы, у чаце яшчэ быў цікавы каментар пра тое, што ёсць сведчанне, што мітрапаліт Філарэт згадваў, што бачыў крыж Ефрасіні Полацкай у закрытым сховішчы РПЦ в Сергіевым Так, пасадзе. гэта як бы ёсць, пра это піша Сергій Тарасаў, но але такая, вуснае сведчанне, якое не мае дакументальнага пацверджання. І раз мы ўжо кажам пра Івана Лускевіча, пра яго сённяшні юбілей і пра слуцкія паясы, то таксама згадаю цікавы факт, што у свой час Іван Лускевіч працаваў як агент для уніяцкага мітрапаліта Андрэя Шэпціцкага, якого рэзідэнцыя была ў Львове. І у Шэпціцкага была мара тады стварэння мастацкай калекцыі, прысвечанай ўсяму уніяцкай культуры. Мы разумеем, што гэта Украіна, Беларусь сучасная, так? Але ў Расійскай імперыі на той момант уніяцтва было забароненым. І таму Іван Лускевіч адшукваў для яго уніяцкія абразы, іншыя там артефакты, звязаныя з уніяцтвам, і перапраўляў у Львоў, якое на той момант знаходзілася у аўстрыйскай Галіцыі, і дзе уніяцтва было дазволена. Але і, як не дзіўна, таксама Іван Лускевіч набыў досыць вялікую калекцыю слуцкіх паясоў для мітрапаліта Шэпціцкага. І, напрыклад, у Львове таксама ёсць збор слуцкіх паясоў, і гэта ўсё такое спадчына сувязі Івана Лускевіча і мітрапаліта Шэпціцкага. Дзякуй. Наступнае пытанне. Як палякі асэнсоўваюць факт, што нашыя каштоўнасці яны затрымліваюць у сябе, да прыкладу, партрэтную залю, і на вашу думку, ці зможам мы іх вярнуць, калі вызвалім нашу краіну? Глядзіце, па-першае, ёсць пытанне агулам юрыдычнага прававалодання, то есть каму гэта належыць. То есть мы разумеем, што гэтая партрэтная галерэя, яна належыць в першую чаргу гэтаму роду. То есть, мовна кажучы, партрэтная галерэя Радзівілла, яна, па ідэі, павінна належыць Радзівілам.
То есть гэты род да гэта часу існуе, ёсць яго нашчадкі. Вот я там асабіста ведаю тоже Мацея Радзівіла, досыць такого актыўнага прадстаўніка гэтага роду. Многія беларусы Варшавы яго таксама ведаюць, бо ён падтрымлівае беларускія ініцыятывы. Але ясна, што ўжо зараз гэта павінна было б уводзіцца ў такі грамадскі зварот, перадавацца як бы дзяржаўным музеем, паколькі это ўжо набывае такі нейкі іншы статус, да? То есть гісторыя Радзівіла это ўжо не гісторыя адной сям'і, гэта як бы мае такое нацыянальнае вымярэнне. І найлепшы такі шлях гэта дамоўленасць паміж дзяржавай і уласнікамі. То есть, мовна кажучы, у Польшчы мы ведаем некалькі кейсаў, калі, напрыклад, дзяржава выкупіла калекцыю чартарыйскіх, дзе захоўваецца знакамітая дама з хронастаем да Вінчы. Было дасягнута пагадненне, і эта калекцыя была выкуплена. Ці мы ведаем сітуацыі з сапегамі, якія таксама якім было вернута іх сямейнае ўладанне. То есть у нас же як бы у Беларусі пануе уяўленне пра тое, што тое, што было ў Беларусі, это адразу становіцца ўласнасцю беларускай дзяржавы аўтаматычна. То есть это такая трошечку бальшавіцкая свядомасць, але сам працэс ён больш складаны, так? То есть тое, што належала прыватнай уласнасці, яна павінна, калі яна мае вялікую гісторыку-культурную каштоўнасць, стаць дзяржаўным, але не праз працэс канфіскацыі, а праз працэс выкупу, пагаднення і гэтак далей. Калі мы кажам пра тое, што умоўна кажучы было перададзена Беларусі Польшы, то добраахвотна перадалі, так? То есть быў ціск Масквы, там камусьці патэлефанавалі, але мы дакументальна гэта не можам пацвердзіць, так? БССР сама перадала ПНР большую частку этой партрэтнай колекцыі Радзівілаў. То есть Польша добраахвотна вяртаць не будзе, тому што для іх Радзівілы гэта польскі род, род, які лічыў сябе палякамі, для іх гэта частка польскай гісторыі. То есть для іх гэта свая гісторыя, то есть яны не бачаць ніякага сэнсу у тым, каб гэта нейкім чынам перадаваць Беларусі. То есть і нават калі зменіцца палітычная ўлада ў Беларусі, то есть я не бачу там нейкіх рэальных магчымасцей для гэтага. То бок тое, што было вывезена, напрыклад, па рэвендыкацыйнай дамове паміж Польшай і Савецкім Саюзам, юрыдычна то ўсё належыць Польшы. То есть ніякай магчымасці, ніякіх зачэпак юрыдычна тут няма. І таму я кажу, што адзіны нейкі магчымы шлях вяртання каштоўнасцей гэта калі нешта было вывезена нацыстамі, скрадзена імі, і потым не вярнулася на Беларусь. Тады мы кажам пра тыя рэчы, якія былі вывезены падчас акупацыі незаконна нацыстамі, якія асуджаны як Нюрнбергскім трыбуналам, і гэтыя рэчы да вывазаў належалі беларускай дзяржаве. То есть і тады мы можам казаць пра нейкую магчымасць іх вяртання, і то тут пастае шмат нюансаў. Але для палякаў все, што гісторыя Вялікага княства Літоўскага, для гэта свая гісторыя. То есть тут яны ахвотна прымаюць беларусаў, кажуць, вы лічыце, што свая гісторыя, такая ласка, то есть мы гэтаму толькі рады. Але гэта мае такі і зваротны бок, што для іх яны не выключаюць эту гісторыю і не лічаць не сваёй, і таму для іх все, што датычыць гісторыі Вялікага княства Літоўскага, што датычыць магнацкіх радоў, это частка польскай гісторыі. Дякую. І яшчэ быў якраз каментар наконт чартарыйскіх. У музеі чартарыйскіх у Кракаве шмат экспанатаў. Увогуле гэта вельмі багаты музей, які быў створаны на сямейных каштоўнасцях знакамітага роду. Ці ёсць якія скарбы роду чартарыйскіх у Беларусі? Трэба сказаць, што род чартарыйскіх ён быў рускага праваслаўнага паходжання, так, але іх былі некаторыя маёнткі на тэрыторыі Беларусі. Напэўна, самым
такім буйным як бы быў Гомель, пакуль ён быў не канфіскаваны, потым уже не перададзены армянцам. Але асноўныя іх рэзідэнцыі знаходзіліся, то есть асноўныя сямейныя ўладанні знаходзіліся ў Польшы, а асноўная сямейная такая рэзідэнцыя, дзе збіраліся культурныя каштоўнасці, это Пулавы на паўднёвы ўсход ад Варшавы. Як бы, і, ну, скажем, на тэрыторыі Беларусі яны не стваралі там нейкіх вялікіх калекцый. Дякуй. Яшчэ было пытанне. Мінскія музеі ці іншыя беларускія музеі не маглі купіць венецыянку, ці яны тады не існавалі? Маленькае Коўна магло купіць, а Мінск не? Ну, калі мы кажам пра венецыянку, то тут можа паўстала некаторая блытаніна, таму што купіла не Коўна, а купила Вена. То есть у Вене было куды больше грошей. То есть я думаю, что и у Коинской Литве не нашли бы таких ресурсов, как купить картину Дюрера. И на той момент и Литва переживала тяжкий час, поскольку фактично находилась в стані войны. Але мы разумеем, что калі мы кажем про этот час, то тут не про музей шла размова агулам. То есть мы кажем про войну, калі перасоўваюцца войскі, яны займаюць войскі, пачынаецца працэс як бы рабаўніцтва, арыштаў як бы і знішчэнняў. То есть многія маёнткі былі разрабаванымі, спаленымі. І так, то есть мы можем наракаць, што вот это Ваньковічы там ці Тышкевічы вывозілі свае каштоўнасці, але мы ведаем мноства выпадкаў, калі гэтыя маёнткі рабаваліся і знішчаліся падчас вайны. То есть, мовна кажучы, нават того ж Эдварда Ваніловіча, якого там все любілі і шанавалі, але Савічы, яго родавая рэзідэнцыя была спалена і знішчаная, так. То есть, у той момант не было нават музеі пачалі паўставаць пазней, калі ўжо власна была ўтворана хоць нейкая держава, і тады пачалі гэтым справай займацца. То есть это быў перыяд, мовна кажучы, як бы 17-20 год, калі тут просто адны войскі замяшчалі іншыя, як бы, і быў палітычны хаос, і для многіх такіх сем'яў, калі якіх уходзілі ў стагоддзі, было важным захаваць свае сямейныя каштоўнасці. То есть это як бы плён намаганняў іх продкаў, якія там стагоддзямі збіралі гэтыя каштоўнасці. І я ў нейкай ступені разумею, чаму яны вывозілі Варшаву, тому што это была нейкая магчымасць нешта выратаваць. Тут іншая рэч, што ўжо, мовна кажучы, калі Ваньковіч вывез з Польшы і прадаў яго ў Вене, то гэта было парушэннем ужо польскага заканадаўства, паколькі это было вывезена з тэрыторыі Польшы незаконна, і таемна прададзена Венскому музею. То есть это была таксама нелегальная операция, але уже тут поляки павінны былі прад'являць прэтэнзіі Вене, але зноў жа тут юрыдычна все вельмі складана, паколькі тут было б вельмі цяжка паступіцца. Дзякуй. Наступнае пытанне, якое пачынаецца з падзякі за лекцыю. Ці ведаеце, дзе захоўваюцца экземпляры, якія выкупае Мальдзес, і ці можна іх убачыць? Дзе канкрэтна захоўваецца, я не ведаю, але яны час ад часу ладзяць такія публічныя акцыі, то есть альбо гэтыя рэчы так нечасова выставляецца, мовна кажучы, падчас нейкай лекцыі. Была гісторыя, што калі выкупілі цыкл літаграфій Наполеона Орды, то іх, па-моему, 2 тыдні выставлялі у музеі вольнай Беларусі ў Варшаве. Тады мяне таксама запрашалі, я чытаў лекцыю пра Наполеона Орду якраз у межах гэтай выставы. Але па маіх размовах з Рыгорам Астапенем, які такі ідэйны ініцыятар гэтай ініцыятывы,
Мальдіс, то ёсць ідэя пра тое, што трэба гэта нейкім чынам ўсё ж такі перадаваць у Беларусь, у беларускія музеі. Але ну, ёсць некаторыя складанасці, бо па-першае, іх ну, таксама ну, нават калі не казаць пра палітычны бок, да, які зараз ну, паміж стасункі паміж Беларусю і Польшай, то гэтыя каштоўнасці трэба ну, афіцыйна дэклараваць, так, што яны вывозяцца, і гэта таксама ну, такая юрыдычна складаная працэдура. То есть, ну, і наколькі я ведаю, яны зараз у гэта пагружаныя, як з гэтым разабрацца, так, і як гэта ўсё працуе. Ну, але ідэя такая, што перадаваць гэта ў беларускі музей. Ясна, што гэта можа выклікаць таксама нездавальненне з боку некаторай публікі пра тое, што як у сучаснай Беларусі нешта перадаваць. Ну, але я могу прывесці прыклад, да? То есть у той жа Польшы у 1939 годзе, калі з аднаго боку наступаюць нацысты, з іншага боку наступаюць саветы, польскі ўрад эвакуіруецца ў Румынію і вывозяць таксама галоўныя каштоўнасці. То есть, умоўна кажучы, меч Шербец, каранацыйны меч польскіх каралёў, ну і каранацыйныя манты і так далей. То есть, вот такія сімвалы польскай дзяржаўнасці, іх вывезлі ў Канаду. У Польшы прыйшлі да ўлады камуністы, Польская Народная Рэспубліка. Гэты каштоўнасці польскія знаходзяцца ў Канадзе. Ну і што, там прашло пару дзесяцігоддзяў, перадалі з Канады ў ПНР. Ну, няма іншага варыянту, так? То есть мы самі разумеем, што все-таки ну, ёсць ну, нейкі сэнс, што нейкія рэчы павінны знаходзіцца ў такім месцы, тады яны выклікаюць ну, нейкі эфект, так? То есть яны там для гэтага месца вызначаныя. Ну, я могу сказать, что я сам в меру своих мощностей, я не багатый человек, то есть я это не фундатор Мальдіса, маю некие межаваныя ресурсы, але набываю такие некие каштоўныя книги на аукционах и передаю в белорусские музеи. То есть, умоўна кажучы, купил выдадзеныя успаміны Тадэуша Корзуна, это такі славуты польскі гісторык, але які вырас у Мінску, вучыўся ў мінскай гімназіі, ён напісаў успаміны пра сваё дзяцінства, маладосць. Я выкупіў томік, перадаў у музей гісторыі Мінска. То есть, звязаныя рэчы з Міцкевічам я перадаў у музей Міцкевіча на Ваградку і далей. То есть, я лічу, што ну, это, напэўна, адзін слушны крок, потому что вот, ну, беларуская ідэнтычнасць павінна расці і квітнець у Беларусі, і для этого таксама павінна быць там і культурныя артефакты, каб на іх нам мусіць вырастаць. Дзякуй. Зразумела я, што прапусціла цэлых 3 бузькі, якія нам даслалі, таму хачу падзякаваць. І тым часам 3 чалавека далучыліся і да нашага курса. Таксама дзякую, вітаю. І нагадваю, што да канца эфіра яшчэ будзе дзейнічае зніжка, і курс каштуе 32 евро замест 39. І ў нас яшчэ ёсць пару пытанняў. Першае, ці падпісаныя нашыя каштоўнасці, іхнія аўтары, як нашыя беларускія ў музеях свету? Добрае пытанне. Ну, па-першае, трэба пачаць з таго, што тут два бакі пытання, да, гэта, умоўна кажучы, калі ёсць мастакі, якія нарадзіліся на тэрыторыі Беларусі, і гэта ну, такі прамы крок, тому што вельмі часта пішуць, дзе нарадзіўся мастак на этыкетажы. І тут мы бачым сітуацыю, якая змяняецца пазітыўны бок, вельмі марудна, але змяняецца, паколькі ну, раней вельмі часта пісалі, што гэта Расія. Умоўна кажучы, Марк Шагал, Віцебск, Расія. І ўсё, то бок, то есть, альбо вельмі любілі пісаць раней Хаім Сутін, Смілуючы, Літва. Хаця, дзе Смілуючы, дзе Літва, там, ладно.
Але зараз як бы ёсць такое большее разуменне тых нюансаў, паколькі вось такая сітуацыя напружанасці ва ўсходняй Еўропе, там пратэсты украінскай супольнасці, якія таксама патрабуюць, каб там, умоўна кажучы, Іллю Рэпіна падпісвалі як з Украіны, а не з Расіі і таму падобнае. Ці Казіміра Малевіча, добры выпадак, ён нарадзіўся ў Кіеве. Вось, то як бы скранаюць гэту сітуацыю, і ўсё больш і больш як бы павяляецца такіх корректных написал. То есть, как бы я лечу, что цалкам корректно можно написать, что, умовно кажучи, Марк Шагал, Российская империя, то есть Витебск, Российская империя, зараз Беларусь. Как бы я ничего дрэнного в этом не бачу, это абсолютно слушная, корректная формулировка. Але галоўна, каб не писали Россия, потому что это, просто такая, как бы дичь, да, то есть такое. Але, до этого часа не все выправлено, как бы, то есть, умовно кажучи, ва ўсходняй Еўропе, цэнтральнай Еўропе, дзе лепш ведаюць, дзе гэта больш блізка, то есть это звычайна пазначаюць, умоўна кажучы, у Амерыцы, то досыць часта на гэта не звяртаюць увагі, і тут трэба было б нейкім чынам сістэмна працаваць, і былі спробы, але это неяк все так заглохла, то есть і пераважна зараз это працуе праз нейкія прыватныя скаргі, але троху неяк скранаецца справа, то есть змяняецца сітуацыя. Хотя я заўсёды выступаю за то, что это мусіць быць сістэмным, просто каб мусіла быць такая пастаянная ініцыятыва, якая б гэтым займалася і пісала лісты і асылала да арганізацыі, каб з ёй мусіў, і каб былі карэктныя фармуліроўкі, ад якіх не маглі б адмовіцца музеі, тому што, умоўна кажучы, была спроба ад Беларускай рады культуры слаць лісты пра тое, што вот там Шагал беларускі мастак. І то, што ніхто не будзе пісаць его беларускі мастак. Але то, што Шагал нарадзіўся ў Беларусі, гэта іншая рэч, да? То есть, і таму, мне здаецца, тут важна выбіраць тыя фармуліроўкі, якія будуць бездакорнымі і супраць якіх вельмі цяжка спрачацца. Але калі мы кажам, умоўна кажучы, пра рэчы паходжаннем з Беларусі, сучаснай Беларусі, то тут куды больш складаней, это куды горшая сітуацыя, чым з мастакамі. То есть, умоўна кажучы, калі там сускія паясы ці даспехі радзівілаў, то есть вельмі рэдка будуць падпісаны, што гэта, умоўна кажучы, паходжанне з Беларусі. Хутчэй это будзе напісана Польшай ці Расіяй. То есть, і тут мне здаецца, што зноў жа варта было б на гэтым кірунку працаваць, але тут непаханнае поле працы. До речі, быў у нас пазітыўны момант. Мы ездзілі на праграму якраз з Рады культуры, і в Айова быў музей, дзе Шагал быў падпісаны расійскім мастаком, і мы напісалі ліст, і нам паабяцалі, што перайменуюць яго в беларускага мастака. Так што інструкцыя ад іх працуе. Я, да рэчы, дашлю. Толькі памятайце, што Беларуская рада культуры прызнана экстрэмісцкім фармаваннем, таму хто з Беларусі глядзіць, асцярожна з той спасылкай, якую я дасылаю. Ёсць яшчэ пытанне было пра пачатак лекцый і о якой гадзіне. Я адказвала в чаце, але яшчэ раз скажу, што пачынаем мы курс наступны аўторак, 16 чэрвеня, і пачатак о 20 па Менску, 19 па Варшаве, і далей ужо можна вылічыць, у каго які час. Ёсць яшчэ 2 пытання, і прапаную апошні і завяршаць наш эфір. Ці ёсць нейкія дадзеныя па раскопках, якія праводзіліся ў савецкія часы на тэрыторыі Беларусі і потым вывезены в Расію? Самы, конечно, такі вядомы кейс гэта Новаградак, тому што там праводзіла раскопкі Фрыда Гурэвіч, то есть фактычна гэта рабіў Эрмітаж,
І все архаічныя знаходкі яны былі вывезены ў Петербург і патрапілі ў фонд Эрмітажа. Правда, уже пазней, калі але трэба разумець, што той момант, напрыклад, у Новаградку не было музея, калі праводзіліся гэтыя раскопкі. Музей там быў створаны недзе каля 90-го года, як бы паехалі музейшчыкі ў Эрмітаж, як бы ім там частку гэтых знаходак не самую каштоўную вярнулі, але вот як бы асноўная частка знаходзіцца там у Эрмітажы. Напрыклад, кубак Ядвігі, ці, напрыклад, такая унікальная штука, як вітражы, якія Фрыда Гурэвіч прыпісала да свецкага будынку. То есть, тут альбо архаічная сенсацыя, альбо Фрыда Гурэвіч памылялася, але гэта спрэчнае пытанне. Але это можна бачыць у Эрмітажы, прынамсі самыя каштоўныя знаходкі, яны з Новаградка там экспануюцца ў пастаяннай экспазіцыі там па старажытнай Русі, і гэта можна бачыць. Вось, але гэта, напэўна, такі, як я ведаю, адзіны такі выпадак, калі рэальна нешта важнае, каштоўнае раскопвалася менавіта такімі цэнтральнымі структурамі археалагічнымі ў Беларусі, і потым было вывезена за тэрыторыю Беларусі. У асноўным у Беларусі капалі мясцовыя археолагі. Але як бы ёсць сітуацыі, што, па-першае, напрыклад, калі это былі раскопкі, якія праводзіліся альбо ў пачатку 20-го стагоддзя, альбо ў міжваенны час на тэрыторыі заходняй Беларусі, то есть яны таксама маглі як бы вывозіцца і захоўвацца зараз як бы ў іншых музеях, напрыклад, у Вільні, Варшаве, тут досыць часта. Дзякую. І як абяцала, апошняе І пытанне. тады ўжо апошняе, што згадаю, то калі стваралі расійскі гістарычны музей, то адзін з барысавых камянёў таксама туды вывезлі як вялікую такую каштоўнасць, як бы, і зараз ён захоўваецца ў такі музей-запаведнік Коломенская, фактычна Масква зараз. Дзякуй. І апошняе пытанне, колькі ёсць прыватных музеяў у Літве і Польшчы з беларускімі каштоўнасцямі? А гэта распавядзем на курсе. Это ты бы адказваў асабіста не ведаю, тому што калі мы кажам, што такое прыватныя музеі, то есть яны могуць быць альбо публічнымі, але вось такіх публічных музеяў, дзе было б нешта важнае для нас, прыватных, я так мне цяжка і зараз назваць, тому што ўсё-такі часы змяніліся, і ўжо няма такіх там вялікіх мецэнатаў, хаця, умоўна кажучы, можна сказаць прэзідэнта Літвы Наўседу, які, дарэчы, з'яўляецца зацятым бібліяфілам, і, напрыклад, ён выкупіў некаторыя кнігі з бібліятэкі Радзівілаў. То есть, калі вы папросіце прагледзець яго прыватную бібліятэку, то, напэўна, ён вам нешта цікавае раскажа. Але зноў жа для літоўцаў той же самы эфект, як бы яны лічаць, што вот это спадчына Вялікага княства Літоўскага, тое ж самае спадчына Радзівілаў, гэта іх як бы спадчына, пакуль гэта літоўскі род, літоўскія баяры, і таму яны гэтым займаюцца і шукаюць і купляюць. І так, то есть ёсць літоўскія калекцыянеры, напрыклад, такія, напрыклад, збіраюць мастакоў, у тым ліку Віленскую школу 19 стагоддзя, ці ўжо мастакоў міжваеннага перыяду, калі у Віленскім універсітэце. Чакайце, забыўся, яшчэ ёсць у Вільні таксама такая прыватная фундацыя, якая якраз гэтым займаецца, і ў іх ёсць свой выставачны зал у Вільні. То есть, мовна кажучы, там какого-нибудь Канута Русецкага там, ці Вінсента Сляндзінскага, то есть вот такія творы могуць набывацца на аўкцыёнах.
Ну і, напевно, у Польщі там є колекціонери, тобто там, наприклад, якби, які там можуть викупити там Фернандо Руші з Сапраси і тому подобне. Тобто, але це вже такі складані, ну, тобто мало хто створяє такі публічно доступні музеї, коли ми кажемо про приватних колекціонерів, тому що от, якби, і так само така ніяка ризика, ну, ризика того, що можуть нічого скрасти, там, дати далі, тому, якби, звичайно, мало хто на гэта ідзе, каб звичайно просто передають у музеї на експонуванні, і там гэтыя речі показуються. Дзякуй вялікі. Нагадваю, што в канцы гэтага эфіра курс зноў стане 39 еўра, таму калі ёсць жаданне, можна іх набыць зараз. Дзякую, што да нас далучылася падчас гэтага эфіру цэлых 3 чалавекі на курс. Астатнія ўсе пытанні можна будзе задаць Алексею на курсе, зноў-такі, бо лекцыя не резінавая, трэба ўжо разыходзіцца. Алексей, дзякуй вялікі вам за цікавую лекцыю, за тое, што адказалі на пытанне. Дзякую за ўвагу, дзякую за пытанні. Ну і хто запісаўся, з тымі мы яшчэ будзем штотыдзень сустракацца на лекцыях і ўжо больш дэталёва разбірацца як бы па асобных краінах, па асобных музеях. Дзякуй вялікі. Всім добрага вечара. Жыве Беларусь! Жыве вечна. Да побачення.